Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. Хвала Христу, нашыя паважаныя радыёслухачы і ютуб-гледачы. У нас ёсць трансляцыя на ютубе? Выдатна. Сёння, 31 снежня 2019 года, пачынаюцца, скажем так, 20-тыя гады, скончваецца 19-й год, а мы сабраліся тут сёння трошку ў пашыраным складзе, каб абмяркоўваць пытанні кодекса кананічнага права. З намі, як заўсёды, наш канцлер курыі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі ксёндз-канонік Дмітрий Пухальскі. Хвала Христу, ксёндз Дмітрий. Таксама да нас сёння ў госці прыйшоў грэка-каталіцкі семінарыст з Айнштата, Германія, Артур Кароль. Айнштата. Так. Я наперажыў. Слава навекі. Ну і трошку, так сказаць, сёння, напэўна, большасць людзей будуць святкаваць гэту ўрачыстасць навагоднюю, тым больш, што можна, таму што, так сказаць, ужо дакладна можна і нічога не перашкаджае, але мы не павінны забывацца пра адну вельмі важную дату, пра якую нам распавядзе ксёндз Дмітрий. Ксёндз Дмітрий? Про важную дату не павінны забывацца. Так. Ну, калі кажуць пра дату, ці новую пра ўрачыстасць, бо заўтра касцёл азначае ўрачыстасць Святой Багародзіцы Марыі. Вось такая ўрачыстасць у касцёле абавязковая. Вось там 1 студзеня усе католікі павінны быць на святой імшы. І нагадваю, што этот абавязак можна здзейсніць альбо ў самы дзень ўрачыстасці, то есть заўтра, альбо вечарам дня папярэдняга. Можа быць, сёння вечарам, альбо сёння ўначы. Таксама буду служыцца ў многіх касцёлах святай імшы падзякі за 2019 год, таму выбраць можна альбо сёння вечарам пайсці, альбо пайсці таксама заўтра на святую імшу. Вось сёння ёсць таксама такое набажэнства падзякі ў касцёлах будуць праводзіцца, будзе выстаўленне свяцейшага сакраменту, падзяка пану Богу за ўсе атрыманыя ласкі ў гэтым годзе. Вось, ну і таксама прадугледжана спяванне гімну Тэдэум. Тебе Бога праслаўляем. Вось заўтра таксама урачыстасць, вось, але заўтра трэба таксама яшчэ адну важную рэч сказаць, заўтра можа атрымаць адпуст, поўны адпуст за спяванне альбо рэцытацыю публічнага гімна Вені Крэатур Спірітус, прыйдзі стварыцель Дух Святы. Вось таму захвочваю, ну не захвочваю, нагадваю об этом абавязку. Тут няма чаго захвочваць, абавязку кожнага ёсць быць на святой імшы. Вось таму усіх віншуючы з Новым годам, вось прапаную так запланаваць святкаванне, каб таксама для Бога знайсці час на у гэтых днях. Вені Крэатур Спірітус спяваецца так, каб атрымаць адпуст менавіта толькі ў некаторай урачыстасці? Бо адпуст можна атрымаць у 1 студзеня і ў урачыстасць паслання Духа Святога. Ага, вось так. Выдатна. Ну, таксама, паколькі сярод нас грэк-каталік, то нагадваю грэка-каталікам, якія нас глядзяць, што заўтра урачыстасць абразання Гасподняга, то бок, наколькі разумею, таксама абавязковая для ўсіх грэк-каталікоў. Таму, значыць, усімі абрадамі пойдзем хто ў царкву, хто ў касцёл. Ну, а мы працягваем разважанне наконт фактычна канферэнцыі каталіцкіх біскупаў. Так, бо нагадаю, што мінулай перадачы мы пачалі разглядаць ужо пасля узроўню, скажем так, дэцызіяльнага, пачалі разглядаць аб'яднанне мясцовых касцёлаў, даказалі, што ёсць касцёльныя правінцыі, ёсць касцёльныя рэгіёны. Вось у Беларусі так сталася, што па сутнасці яны супадаюць. Правінцыя, рэгіён, калі так можна сказаць, метраполія у нас адна. Вось, ну, калі ўзяць іншыя краіны, іншыя сітуацыі, то там оно можа быць вельмі па-рознаму. І вось сёння пераходзім да новага інстытуту, які будзем разглядаць менавіта канферэнцыі біскупаў. Ён з'яўляецца не толькі новым у нашым такім разгледжанні, што сёння толькі мы пра яго ўзгадваем, але таксама адносна новым і ў практыцы касцёла. Чаму? Таму што фармальна канферэнцыі біскупаў былі створаны толькі пасля Другого Ватыканскага сабору. Да, то есть фармальна менавіта сабор быў такім рухам для таго, каб фармальна арганізаваць канферэнцыі біскупаў адной краіны. Хаця трэба сказаць, што ўжо з пачатку 20-го стагоддзя такое пэўнае супрацоўніцтва біскупа адной краіны існавала. Але яно было не ўрэгуляванае кананічна. Так, праўда, оно было ўрэгулявана абсалютна. Вось, хаця часамі некаторыя статуты тых аб'яднанняў былі.
То есть штосьці там пісалі, штосьці там, напрыклад, было права, што біскупы там адной краіны, напрыклад, збіраюцца раз у год на нейкім паседжанні, але з пункту гледжання касцёльнага права это нічого не азначала. Маглі сабрацца, маглі не сабрацца. А так да другога Ватыканскага сабору найвышэйшай адзінкай была правінцыя, у межах на якой, наколькі я памятаю, яна такая даволі эфемерная, там не маральнай улады. Так, таксама трэба заўважыць, што адзінкай у дыяцэзіі у касцёле такой структурна адзін касцёл з'яўляецца ўсё ж такі дыяцэзія, і пасля яе ідзе апостальская сталіца. Усе ты аб'яднанні касцёлы носяць такой характар, ну, можа, трошкі дыдактычны, дапаможны, вось яны сапраўды не маюць улады ніякай, так? Хаця некаторых канферэнцыя біскупаў, будзем казаць, мае ўладу, калі апостальская сталіца это дазволіць. Вось, але гэта сітуацыя вельмі рэдкія. Фармальна зноў-такі гэта такі орган, які аб'ядноўвае, так, біскупаў адной краіны часцей за ўсё. Зноў-такі ёсць важнае пытанне. Возьмем, напрыклад, Украіну. Так. Мне нешта інтуіцыя падказвае, што грэка-каталіцкіх біскупаў там больш, чым рымска-каталіцкіх. Так. Ці ўваходзяць яны ў склад адной канферэнцыі, або ёсць асобныя канферэнцыі кожная ў сваім абрадзе? Наколькі я разумею, што Украіна унікальная краіна, чаму? Таму што там ёсць 2 канферэнцыі біскупаў. Мне здаецца, што ў Славакіі ёсць, але гэта не правераў, не буду казаць. Вось, але то есть там бо звычайна канферэнцыя біскупаў ствараецца там, калі ёсць больш, чым 3 біскупы аднаго абраду. Вось на Украіне ёсць, таксама ў Украіне ёсць лацінскія біскупы, таму на Украіне існуюць 2 канферэнцыі біскупаў, лацінскіх і біскупаў сходніх. А так кодэкс гэта па абрадах падзяляе ці... Не, мы, скажем так, калі мы гаворым пра кодэкс, мы пакуль што ў нашай перадачы разважаем пра наш кодэкс, лацінскі кодэкс. Дакладна, што кодэкс сходні гаворыць, ну, мне трэба паглядзець. Ну, ясна. Я хацеў дадаць, вось, напрыклад, у Балгарыі, там канферэнцыя каталіцкіх біскупаў Балгарыі, у яе выходзяць рыма-каталіцкія біскупы, але узначальвае яе галава грэка-каталіцкай царквы Балгарыі Хрыста Пройков, які з'яўляецца ўжо епіскапам новай епархіі святого Яна 23-го. І нягледзячы на тое, што ён з'яўляецца грэка-каталіцкім епіскапам, ён узначальвае ўсю канферэнцыю каталіцкіх біскупаў Балгарыі. Такім чынам пытанне канферэнцыі біскупаў, яно, я так разумею, застаецца на выбар апостальскай сталіцы, дзе зрабіць 2 канферэнцыі, дзе адну. Ну, у наогул канферэнцыю зараз будзем казаць, яе засновай апостальскай сталіцы. Ясна. Наконт абрадаў у нас падобная сітуацыя. У нас грэка-каталіцкія ардынарый, скажем так, архімандрыт уваходзіць у канферэнцыю біскупаў, але узначальвае яе арцыбіскуп наш. Ясна. Ну, карацей, будзем тады для прастаты казаць проста ў такой краіне, дзе, напрыклад, амаль все лаціняне. Ну, накшталт Італіі, там, ці Польшчы. Так. Такіх выпадкаў, дзе то яшчэ нейкі час таму назад Украіна была адзінай краінай, дзе было 2 канферэнцыі біскупаў. Цяпер штось, мне здаецца, чытаў, што ў Славакіі такая сітуацыя ёсць, хаця, можа, я не ўпэўнены. Ясна. Добра. Ну, тады пачнем. Дык вось, як кодэкс дэфінюе, апределяе, што такое канферэнцыя біскупаў, да? Першая канферэнцыя біскупаў, будучы сталым інстытутам, што вельмі важна, з'яўляецца сходам біскупаў якой-небудзь дзяржавы або пэўнай тэрыторыі, якія сумесна ажыццяўляюць пастырскія абавязкі ў адносінах да вернікаў, якія пражываюць на іх тэрыторыі для большага садзейнічання таму дабру, якое касцёл прадстаўляе людзям, асабліва праз розныя формы і спосабы апостальства, прыстасаваны да абставінаў месца і часу па нормах права. То есть бачым, па сутнасці, адзіна, на што варта звярнуць увагу, то канферэнцыя біскупаў, то орган стала заснаваны. І што туды ўваходзяць біскупы? Так, ну, першым біскупы, хаця не абавязкова. Ну так, напрыклад, у нашай сітуацыі Гаек жа не біскуп, але ён уваходзіць. Першым, але ж таксама уваходзіў, калі ў віцебскай дыяцэзіі не было біскупаў, таксама адміністратор уваходзіў. Тут ёсць ужо такая рэч, статуты канферэнцыі біскупаў, таксама будзем казаць. Вось, ну, але сам факт бачым, да, то есть першая канферэнцыя біскупаў, будучы сталым органам, да, або сталым інстытутам. То есть гэта орган, які павінен быць заснаваны на стала. Не проста сабраліся, сёння сабраліся, заўтра не сабраліся. Да? Поэтому гэта першая справа. І якія сумесна ажыццяўляюць душпастарства, як права гаворыць. То есть, па сутнасці, для выканання розных пастарскіх абавязкаў, ініцыятыў, для акармлення веруючых. Ну так, але па сутнасці, калі так ужо редуцыраваць максімальна, то гэта проста, каб зручней было каардынаваць дзеянне ў межах адной дзяржавы, напрыклад. Ну, напрыклад. Так, у межах, і часцей за ўсё так ёсць. Чаму? Таму што наступны канон гаворыць, што наогул канферэнцыя біскупаў павінна ўключаць сябе узначальваючых усе мясцовыя касцёлы дадзенай дзяржавы. Аднак,
калі на думку апостальскай сталіцы з улікам думкі зацікаўленых дэцызіяльных біскупаў да гэтага пабуджаюць персанальныя або іншыя акалічнасці, канферэнцыя біскупаў можа засноўвацца на тэрыторыі большага або меншага памеру, так, каб яна ўключала ў сябе або біскупаў толькі некаторых мясцовых касцёлаў, заснаваных на тэрыторыі, або узначальваючы касцёлы, якія існуюць у розных краінах. Вось апостальскі пасад павінен устанаўліваць асаблівыя нормы ў адносіне да кожнай такой канферэнцыі. То есть бачым, што па сутнасці магчымасць ёсць. Магчымасць ёсць заснаваць канферэнцыі біскупаў альбо на тэрыторыі меншай, чым якаясьці краіна, альбо большай. Хаця агульная практыка апостальскай сталіцы цяпер і ў заснаванні канферэнцыі біскупаў, і ў заснаванні дыяцэзій з іх межамі, каб не адрознівацца ад межаў палітычных. Ўсё ж такі, вось каб эта сітуацыя была такім чынам урэгулявана. Добра. Поэтому магчыма, дзесьці ёсць такія канферэнцыі, якія выходзяць за межы нейкай краіны. Вось, напэўна, існуюць такія. Скандынаўская перадусім, да, значыць, 3 краіны скандынаўскія, там адна канферэнцыя біскупаў. Таксама стан Бенелюкса, мне здаецца, таксама там адна канферэнцыя біскупаў. Гэта лёгка уявіць на астравах, мне так падаецца. У Афрыкі, калі не памыляюсь, ёсць заходнеафрыканская канферэнцыя так, біскупаў. у Афрыкі там ёсць некалькі таксама ёсць такія. Але калі некалькі краін у адну, гэта, ну, то есть некалькі сітуацый ёсць. Але калі ў адной краіне 2 канферэнцыі біскупаў, гэта я не ведаю. Ну, вось у велізарных краінах, дзе шмат каталікоў, Злучаныя Штаты, там адна канферэнцыя. Сама у Італіі адна канферэнцыя біскупаў. Усё ж такі, ну, то есть там, дзе зусім католікаў ўжо ўсім мала, ты адзін біскуп, ўжо той же Люксембург, там 2 гады назад быў, там была канферэнцыя, ну, там каталікоў мала, і краіна маленькая, там толькі адзін біскуп цяпер ужо кардыналам стаў. Отец, ось, у меня есть пытанне наконт Злучаных Штатаў. Там усё ж такі вельмі вялікая царква, але там багата ўсходнекаталіцкіх цэркваў, і яны розныя, там і украінскія, русінскія, яны ўсе ўваходзяць у гэтую адную. Наколькі ведаю, так. Ну, кажу, я не спецыяліст па ўсходзе, я не буду, але насколькі ведаю, так. Ну, так. Трэба паглядзець, бо это такая інфармацыя, якую, напэўна, можна... Яна насамрэч цікавая па-свойму, таму што, канешне, прасцей каардынаваць дзеянні, не зважаючы на абрад, бо выклікі, якія стаяць перад касцёлам, звычайна аднолькавыя. Па-першае, да, выклікі адны, па-другое, часцей за ўсё, можа, ўсходнія абрады не такія шматлікія. Конечно. Да, и поэтому, ну, часцей за ўсё там яшчэ пытанне з ардынарыямі з'яўляецца, ці ёсць свая структура, ці няма сваёй структуры, хто для іх ардынарыем з'яўляецца, у тых, каго няма. Тут такая вось, даволі, ну, не то, што складаная, але можа быць запутаная сітуацыя. Ці ведаеце вы хоць адзін выпадак, каб канферэнцыя была меншай за краіну? Ну, скажу, такога не ведаю. Хіба што... Ну, то есть, калі у одной краіне некалькі канферэнцый, да? То есть, калі некалькі краін адна канферэнцыя, мы казалі, это Скандынавія, это Бенелюкс, это, напэўна, яшчэ... А калі вось у адной краіне некалькі канферэнцый? Такога не ведаю. Ну, хіба што можна з Кітаем пагуляцца. Лічыць Тайвань ці КНР. Ну, гэта ўжо зноў такі справа такая... Гэта гульня словамі больш юрыдычнымі. Ясна. Таму што ўсё ж такі тут... Фактычна, гэта 2 краіны ўжо. Таксама пытанне Крыму застаецца. О, дарэчы. А там сітуацыя... Што святы апостальскі пасад? Добра. Вось. Але калі не памыляюся, напрыклад, у ГКЦ, усе прыходы грэка-каталіцкія ў краіне, у Крыму, яны належаць да УГКЦ. Магчыма, можна прадпалажыць, можа быць... Толькі з пункту гледжання такого касцёльнага права, але справа дзяржаўнага, і там ўсё... Гэта вельмі складаная сітуацыя. Там вельмі складаная сітуацыя цяпер ёсць. Там жа рускія нібыта касцёл вярнулі ў Севастополі нават. Так, Севастополь вярнулі, так. Але там сітуацыя сапраўды вельмі складаная, там ёсць дапаможны біскуп Адэскай Сімферопольскай дыяцэзіі, вось лацінскі біскуп, і там ёсць праблема. Ну, гэта вельмі цікава. Вельмі цікава і складаная сітуацыя. Так, з межамі мы вызначыліся. Так. Да? Цяпер як яна функцыянуе? Толькі вярхоўная касцёльная ўлада мае права, выслухаўшы зацікаўленых біскупаў, засноўваць, касаваць або аднаўляць канферэнцыі біскупаў. Натуральна, что... То есть не то, что у нас есть 3 біскупы, там 4 ці 5 біскупаў, зараз збіраемся з новую канферэнцыю. Не, это ўсё ж таки павінна быць зроблена, скажем, на такім больш афіцыйным узроўні. Апостальскі пасад, гэта, ну, на просьбу зацікаўленых біскупаў, конечно, это рэагуе. І пытанне, хто ўваходзіць у канферэнцыю біскупаў. Вось гэта важнае. Першае. З моцы самога права ўваходзяць усе дыцэзіяльныя біскупы з тэрыторыі і тыя, хто ў праве прыраўніваецца да іх.
Да, то есть перадусім біскупы дыяцэзіяльныя. У нашым выпадку 4. 4 біскупы дыцэзіяльных і то, хто правам прыраўніваецца да іх. То есть, напрыклад, была сітуацыя, калі ў віцебскай дыцэзіі не было біскупа дыцэзіяльных, быў вакант там больш года, так? То менш года, перапрашаю, то уваходзіў таксама апостальскі адміністратар дыцэзіі. Да? Усіх, хто прыраўніваецца правам да дыцэзіяльнага біскупа. Таксама можа быць дыцэзіяльны адміністратар нейкі час. Да? Далей, таксама біскупы каад'ютары. Мы кажам, што у нас біскупаў каад'ютараў няма. Так? Далей, дапаможныя біскупы і іншыя тытулярныя біскупы, якія на дадзенай тэрыторыі выконваюць асаблівыя абавязкі. Дапаможныя біскупы у нас ёсць. А іншых біскупаў, якія выконваюць спецыяльныя абавязкі, пакуль што няма. Але ёсць біскупы эмерыты. Прынамсі адзін. Так, зараз за іх дойдзем. Чакайце. Мы говорим, хто ўваходзіць пакуль што. Так, далей. На яе таксама могуць быць запрошаны ардынарыі іншых абрадаў, могуць быць запрошаны, але толькі з правам кансультацыйнага голасу, хіба што статуты канферэнцыі біскупа разгледзяваюць іншыя. І тут уже уваходзіць справа статутаў. То есть устав. Хто ўваходзіць яшчэ ў канферэнцыю біскупаў? Ардынары ўсходніх касцёл уваходзіць з правам якога голаса, ці рашаючага, ці кансультатыўнага. Таксама пытанне, іншыя тытулярныя біскупы, а таксама легат рымскага пантыфіка не з'яўляецца правым членам канферэнцыі біскупа. Наш легат рымскага пантыфіка гэта апостальскі нунцый. Ён не з'яўляецца згодна з правым членам канферэнцыі біскупу, хаця на кожную канферэнцыю прашаецца. А нам вось толькі што прыйшло ў Вайбер пытанне. Я перапрашаю, што я так влез, але мне тут у мікрафон сказалі. Дзякую спадарству, што, так сказаць, пільнуеце гэтага. Хвала Хрысту. З улікам прысутнасці грэка-каталіцкага семінарыста прашу адказаць, калі магчыма, пра асаблівасці паста ў грэка-каталікоў Беларусі, у якія дні і якія абмежаванні ў ежы. Якім дакументам гэта рэгламентавана? Другое пытанне. Ці магчыма выкананне запаведзі аб прысутнасці на нядзельнай імшы ў грэка-католікаў прысутнасцю на вячэрні ў суботу вечарам? Бо гэта ўсё ж не імша. Дзякуй, Дзмітрый. В прынцыпе, тут пытанні такія, якія, я думаю, мы можам адказаць. Каму дадзім, Артур? Папрактыкуйся. Адкажы спадару Дзмітрыю. Першае, наконт пастоў, на самой справе тут няма практычнай рэгламентацыі. Розныя ўсходнекаталіцкія цэрквы маюць свае партыкулярныя правы. Напрыклад, у Беларусі, у беларускай грэка-каталіцкай цэрквы у нас такога няма пакуль што. І вельмі часта нам дазваляецца, скажем так, у нас многія святары робяць гэта па ўкраінскай традыцыі. Канешне, мы маем, напрыклад, Філіпов пост на Раство Христовае, Вялікі пост, такі ж самы на самой справе, як у праваслаўных, але проста яны ў нас могуць быць не такімі жорсткімі, скажем так. Колькі я памятаю, гэта серада і пятніца, то бок дадаецца серада да пятніцы лацінскай. Некаторыя яшчэ ў панядзелак таксама. Так, і адсутнасць гучных забаў. На малочныя прадукты забароны няма, наколькі я памятаю. Гэта па большай часці вось такая украінская традыцыя, у нас многія у нас няма рэгламенту, на жаль. Так, у нас многія святары з Украіне вучыліся, і гэта рэгламентуецца партыкулярным правам, але ў беларускай грэка-каталіцкай царквы, напрыклад, такога пакуль што няма. А другое там якое? Так, гэта значыць адказалі пра пост. Так, тут, канешне, выключэнне ёсць, калі на пятніцу прыпадаеце сераду ўрачыстасць, то тады само сабой пост скасоўваецца. А другое пытанне, ці можна выканаць запаведзь аб прысутнасці на нядзельнай імшы, у дадзеным выпадку літургіі, канешне, прысутнасцю на вячэрню ў суботу вечарам. Тут адназначна, конечно, адказ такі ўжо дазвольце мне сказаць, што нельга, бо вячэрня гэта лацінскай традыцыі нешпары, і гэта не літургія, там няма таінства еўхарыстыі. Скажем так, ўжо лацінскім тут пытанне тэрміналогіі павінна быць. Добра. Нешпары таксама літургія гадзінаў. В этом сэнсе, да. Публічны культ, калі ўжо так зусім тэрміналагічна глядзець. Але это, як вы сказалі, это не эўхарыстыя. То есть мы маем абавязак удзел у эўхарыстыі таксама і ва ўсходніх касцёлах. Не эўхарыстыі, а вячэрня это не эўхарыстыя. Таксама нешпары. Да, вось наш спадар Дзмітрый, калі вы пойдзеце на вячэрню ў суботу, гэта будзе, канешне, добра з духоўнага пункту гледжання, але вы не выканаеце абавязак прысутнасці на літургіі ў нядзелю. А тут можна вам параіць, калі у вас няма
няма, напрыклад, грэка-каталіцкай літургіі ў суботу вечарам, то ідзіце ў рымска-каталіцкі касцёл, вы маеце права, так сказаць, прыняць там святую камунію і паспавядацца ў тым ліку. Я ўвогуле нагадваю нашым слухачам пра тое, што у тым, што тычыцца якраз такі еўхарысты і споведзі, паміж абрадамі можна спакойна, ну, скажем так, карыстацца магчымасці таго, што ёсць магчымасць пайсці ў іншы абрад. І многія грэк-каталікі ходзяць у чырвоны касцёл вечарам у нядзелю, і некаторыя рыма-каталікі наведваюць грэка-каталіцкія набажэнствы з тых ці іншых прычынах. У прынцыпе, гэта можна, але вячэрня яна не з'яўляецца еўхарыстай, таму адназначна не. Паважаны Дмітрий, спадзяюся, мы адказалі на вашае пытанне, і дзякую шчыра за тое, што напісалі. Для нас гэта было прыемнай неспадзяванкай і, так сказаць, слава Ісусу Хрысту. Там пытанне было пра вячэрню ў лацінскім абрадзе? Не, у грэк-каталікоў вячэрня. Просто тут ёсць асаблівасці, напрыклад, падчас некаторых днёў мы служым літургію на Златавуснага, але ў некаторыя дні у нас ёсць, напрыклад, літургія Васіля Вялікага. Ён дакладна не меў на ўвазе літургію Васіля Вялікага. Гэта ж вячэрня, якая перацякае ў еўхарыстыю, так. Так, ну, але... толькі ў такім выпадку можна выканаць вячэрні абавязак на наступны дзень. Фактычна, калі толькі, ну, але гэта служыць колькі? 4 разы на год? Честно кажучы, я не памятаю. Ну, вельмі мала. Там вельмі то бок на практыцы не. Але шчыра дзякую, Дмітрый, што задалі пытанне. Класна, глядзіце нас, пішыце, раскажыце, так сказаць, вашым калегам. Вось, гэта будзе братам па веры, знаёмым, сябрам. Гэта будзе для нас вялікай радасцю, што вы нас глядзіце. Так, а мы вяртаемся якраз да пытання, што... Яшчэ можа такой вярнуць. Так, конечно. Таксама ў лацінскім разе можа быць нешпары злучаны са святой імшой з літургіяй. Таксама такое... Это зноў-такі робіцца вельмі рэдка. Jutro лучше з літургіі святой імшы альбо нешпары. Але такая магчымасць ёсць. Дарэчы, адзін спадар у мяне недавно пытаўся, і ён казаў, што ну, я так дакладна не васпрызведу, таму, так скажу, у агульных рысах, як я гэта зразумеў, каб не нагаварыць лухты. Ён чуў, што нібыта ёсць такія традыцыі, што на пачатку Новага года кафедральны капітул якраз такую форму служыць. Ну, на пачатку Нового года кафедральны капітул мае абавязак маліцца першай нешпар урачыстасці аб'яўлення пана, так? І гэта, ну, сёлета 5 студзеня. Вось таму не то ж на пачатак Нового года, а толькі вось першая нешпара гэта урачыстасці. Там ёсць пералічаны урачыстасці пана. І гэта будзе ў кафедральным касцёле. Так. Усе канонікі збяруцца. Толькі сёлета будзе 4-го, ну, тут звязана з тым, што тут будуць разам дзень нараджэння нашага мітрапаліта, і 5 гэта ўсё ж такі нядзеля. А святарам у нядзелю прыехаць даволі цяжка. Пойду чисто такого практычна. Публічныя асобы будуць дапускацца? Конечно. Светскія ў сэнсе? Конечно. А в якой гадзіне гэта будзе? 18 гадзіне. Спадар Максім, чакаем вас 4-го у кафедральным касцёле. І будзе такая сітуацыя. Спачатку будуць нешпары, толькі яны будуць злучаныя. Спачатку будуць нешпары, пасля будзе ўрачыстасць святая імша з нагоды дня нараджэння нашага мітрапаліта. Выдатна. Заадно павіншуеце мітрапаліта. 4-го вечара вось такія. Так. Вось будуць там запрашаем. Супер. Дзякую, што ліквідавалі ўсе пытанні. Гэта проста выдатна. Але нас чакае канферэнцыя. Але яшчэ да канферэнцыі яшчэ адну паправачку. Ну, давайте. Я перапрашаю. Конечно. Нічога страшнага. Вось вы сказалі, што можна эўхарыстыю споведь прымаць у 2 абрадах. Это абсолютно верно. Конечно, усе сакраменты па сутнасці можна прымаць. Так? Только калі ёсць там пытанне юрысдыкцыі, там уже з пасвячэннем, з сужэнствам трэба гэта пільнаваць, але па сутнасці, да, то есть любы верны любога абраду можа прымаць сакраменты ў любым з іх. Так? Нават, напрыклад, ведаю святара лацінская, які вучыўся са мной, які пастаянна спавядаў усё грэка-каталіцкае святара. То есть я буду духовником, и тут никаких проблем в этом абсолютно нема, поэтому можно практиковать. Что уже говорка идет, коли про иншие конфессии, там уже есть. Коли там, то есть, коли можем православных принимать сакраменты, какие сакраменты, там только 3 тогда уже идет намашчэнне хворых, споведь и коммуния, вот только в этой ситуации и так далее. Но тут это вельмі важно, что грэка-каталікі, нягледзячы на такую знешнюю візантыйскую форму, гэта, конечно, частка каталіцкай царквы, іх не трэба блытаць з праваслаўнымі ні ў якім разе. Трэба заўсёды памятаць. Вось у нас семінары па пятніцам, напрыклад, мы прыймаем прычасце нават у свіры маланкарцаў. Гэта ўвогуле індыйская каталіцкая царква, і можна спавядацца, там і там эфіопскі святар ёсць, і спавядацца можна камунію там у маланкарцаў. Ну і я хотел спытаць, знаете, якая ситуация может быть актуальная? Яшчэ з намашчэннем хворых, конечно.
ну рознае можа адбыцца, там таксама не мае в прынцыпе ніякіх абрадавых абмежаванняў. Нет, абсолютно. То есть абрадовых обмежеваний у нас не маем наогул с католиками, ну, усходними католиками, скажем так, да? Не маем никаких обмежеваний, поэтому тут Толькі можно... пытанне юрысдыкцыі хіба што. Ну, на машине немає юрисдикції. Ну, так. Кожний святар, там особливо, от що є зовсім на машині, це небезпека смерті, скажем так, там зовсім. Кажу, питання юрисдикції – це посвячення і сакрамент суженства. Там питання юрисдикції виникає. Інші сакраменти, то есть, Так. без проблем. Таму, паважаныя слухачы, калі, так сказаць, вы ну, не хочаце занадта глыбока ўнікаць у абрады, галоўнае, каб святар быў каталіцкі, а грэка ці рымска гэта ўжо, так сказаць, другасна. Так, ну што, да канферэнцыі пойдзем? Далей, пойдем до конференции. Значыць, статут вызначае якраз усходнекаталіцкі ўдзел у складзе канферэнцыі. Ну, удзел іншых абрадаў. Арнару іншых абрадаў і таксама якім чынам яны удзельнічаюць у працы канферэнцыі. Наступны, конечно, больш дакладна пра гэта гаворыць. Так. Кожная канферэнцыя біскупаў павінна выпрацаваць свае статуты, якія падлягаюць зацвярджэнню апостольскім пасадам. Ну, зацвярджэнне, там наогул тэрмін такі рэкогніцыю. Признание. Штосьці такое. Вельмі цяжка вытлумачыць. Подтверждение общения. Бо гэта не зацвярджэнне. Да, то есть это не, то гэта рэкогніцыя, то есть павінна запазнацца з імі. Ось так. Ну і, конечно, свае там нейкія заўвагі могуць даць. Ці можам назваць гэта візай святого пасада? Не? Не зусім. Это трошки іншае. Бо адна справа візу, то есть когда бачу, печатка ставится, як при канонічнай візітацыі, ставить біскупу візу, так? А іншая справа рэкогніцыя. Так? Рэкогніцыя – это все ж таки, ну, запазнанне больш такое глыбокае. Хаця, кажу, з беларускай, з польскай мовы даволі цяжка, то все тлумачыць адным словам. Тут трэба разумець, што ну, это такі чыста юрыдычны нюанс. Да? Але павінны быць ну, прагледжаны, скажем так. Ясна. І зацверджаны ў тым сэнсе, што ну, трэба выслухаць тыя прапановы, якія апостольскі пасад дасць. Да? Вось. І ў гэтых статутах, між іншым, павінен быць прадугледжаны парадак правядзення пленарных паседжанняў, натуральна, як часта і так далей. Павінны быць прадугледжаны такія органы, як сталая рада канферэнцыі біскупаў, заўсёды ёсць. Так? Генеральны секретарыят канферэнцыі, якія садзейнічаюць больш паспяховаму дасягненню мэтаў. Ну, то есть яшчэ нейкія органы ў кожнай канферэнцыі біскупаў ёсць, перадусім сакратарыят канферэнцыі і таксама вось это сталая рада. І таксама статуты яшчэ тлумачаць, якім чынам, напрыклад, дапаможныя біскупы ўдзельнічаюць. Ці дапаможныя біскупы маюць рашучы голас, рашаючы голас ці толькі кансультатыўны голас. Ці, напрыклад, пры прыняцці нейкіх рашэнняў яны могуць быць так, што пры прыняцці нейкіх рашэнняў, якія дадзены апостольскай сталіцы, ці нейкіх больш важных для жыцця касцёла, толькі дэцызіяльныя біскупы маюць права голасу рашаючага, астатнія кансультатыўнага, альбо гэта мяняецца. Там павінна быць але дапаможныя ж абавязкова ўваходзяць. Так, яны абавязкова ўваходзяць толькі пытанні, які маюць голас. Ясна. То есть па некаторых пытаннях яны могуць не маюць права голосу, напрыклад. Альбо голас кансультатыўны. Па некаторых пытаннях усе біскупы галасуюць. А голас галасуюць. кансультатыўны гэта фактычна голас такі проста, каб вы даведаліся пра маё меркаванне, але вырашайце самі. Так яно ёсць. Поэтому такая вот справа. Я поэтому это все приписывают статуты. Ну и статуты час от часу меняются. Наколькі, ну, про наши конференции біскупов это, ну, как бы, такая уже старейшая, в польская. З якого у нас года? Конференцыя біскупа у нас была арганізавана тады, калі з'явіліся новыя біскупы ў сэнсе 20 гадоў таму назад. То есть, калі высветлілі біскупа Кірыла Клімовіча, біскупа Антонія Дзім'янку, біскупа Казіміра Великасельца, біскупа Владислава Бліна. То есть, у той канец 99 год, хіба што, тому што спачатку, калі было 2 біскупаў, то канферэнцыі не было. Вось, пасля ўжо это вызначылі, да? А краіна ж без канферэнцыі існаваць не можа. Чаму? Можа? Ну, можа, існавала. Ясна. Цікава. Калі было 2 біскупы, быў так кардынал біскуп Александр Кашкевіч, існавала. Ясна. Без канферэнцыі. Цікава. Цікава, сапраўды. А паўнамоцтва канферэнцыі? Зараз да не дойдзем, так. Добра. Таксама хацеў спытаць. Зараз дойдзем. Паўнамоцтва канферэнцыі цікавае, скажу так спачатку. Вось, ну, зараз да гэтага дойдзем. Конечно. Як пачынае працу канферэнцыя? Яна павінна выбраць сабе старшыню. Да? Акрэсліць, хто будзе выконваць абавязкі намесніка старшыні, вось, і таксама прызначыць генеральнага секретара канферэнцыі біскупаў. Генеральны сакратар? Так, ёсць канферэнцыя біскупаў, конечно. І зноў-такі тут статуты павінны прадугледзець, хто можа быць
выбраны старшынёй. Ага. Ну, старшынёй, звычайна, можа быць толькі дэцызіяльны біскуп, дапаможа біскуп не можа быць. Віцэ-старшынёй і генеральным сакратаром. У нас так сталася традыцыйна, што старшыня і віцэ-старшыня – это дэцызіяльныя біскупы, генеральны сакратар – дапаможны біскуп. Ну, сёння генеральны сакратар – біскуп Юзеф Станеўскі, дапаможны біскуп Гродзенскай. Старшыня мітрапаліт Тадеуш, а віцэ-старшыня біскуп Александр Кашкевич. Так. Але можа быць старшынёй і звычайны біскуп, нягледзячы на тое, што ёсць мітрапаліт, так? Так, гэта трэба так добра заувагу. Да, Гэта не звязана з пасадай мітрапаліта абсалютна. Бо нейкі час таму назад быў Александр Кашкевич быў старшынёй біскупаў. Больш таго, зноў-такі статуты могуць акрэсліваць, колькі тэрмінаў можа быць. Абіраецца на 3 гады. Напрыклад, статуты могуць сказаць, што то не больш, чым 2 разы, альбо 3 разы выбраць, 2 па 3. Пасля трэба, каб была змена. Элементы дэмакратыі ў касцёле. Так, але гэта зноў-такі гаворыць пра гэта статуты. Пра права агульнае пра гэта гаварыць не будзе. Вось, бо залежыць па-рознаму это можа быць. Вось. Але то есть трэба заўважаць, што ані мітрапаліт, ані прымас, што мы некалі ўспаміналі з Ігарам, не маюць такога аўтаматычнага прызначэння на старшыню канферэнцыі біскупаў. Гэта функцыі розныя. І паўнамоцтвы старшыні будуць далей ці? Да, яны там вельмі невялічкія па сутнасці, вось, але скажам пра трошкі пазней. Да? Гэта не звязана, то яшчэ трэба за ўвагу такую рабіць, што функцыя старшыні канферэнцыі біскупаў не звязана з функцыяй мітрапаліта. Ну, скажем, это даволі лагічна. Чаму? Ну, у нас, добра, это ўсё пакрываецца адна канферэнцыя біскупаў, адна мітраполія і гэтак далей. У іншых краінах, дзе шмат мітраполій, то які з іх? Да? Пытанне, можа быць прымас. Но тут пытанне прымаса зноў такі. Не ўсюды ёсць прымас, цяпер уже інстытут прымаса. Поэтому гэтыя функцыі ніяк не звязаны паміж сабой. Да? То есть не абавязкова это павінен быць арцыбіскуп нават. То есть не абавязкова павінен быць біскуп, які ўзначальвае архідыецэзію. Гэта зноў-такі прадпісваюць статуты. Ну, але кажу, напэўна, усе статуты, што старшынёй будзе біскуп дэцызіяльны. Это, напэўна, такая, да? Далей. Пленарныя паседжанні канферэнцыі біскупаў павінны адбывацца не радзей, чым раз на год. Ого. Так, апрача гэта ўсялякі раз, калі гэта патрабуюць асаблівыя абставіны. Зноў-такі згодна з прадпісаннем статуту. Да, але мінімум раз у год павінны адбыцца паседжанні канферэнцыі біскупаў. Вось нашы біскупы, наколькі я так ведаю, збіраюцца каля 3 разоў у год, 3-4 разы ў год, так залежыць ад таго, якія абставіны, як там па часе. І калі яны збіраюцца, колькі гэта працягваецца часу? Па-рознаму. Так. Звычайна дзень, а часамі 2 дні. Ну, вось. А то можа быць там і месяц, напрыклад. Не, аж так, то не. Звычайна працягу 1 дня. Ну, ясна. Вось які-то надзвычайны, можа, там, што на моей памяці одна сітуацыя была, калі 2 дні засядалі. Вось, так, то. Ну, калі нейкае пытанне невялічкае, то нават, ведаю, было паседжанне такое, ну, трошкі надзвычайна, у Бусове пасля ўрачыстасці, то есть там на паўгадзінкі, напрыклад. Калі нейкае, ну, залежыць ад таго, якія пытанні трэба вырашыць, да. Понятно, што там за 3-4 месяцы назбіраецца некая колькасць пытанняў. Понятно, што, ну, беларуская краіна таксама невяліка, але кожны біскуп павінен у гэты дзень быць. І вядзецца ж нейкі пратакол, напэўна. Конечно, поэтому То бок, калі проста біскупы раптам сустрэліся ў адным месцы і пагаварылі, то гэта не канферэнцыя біскупаў. Пленарная конференция, поэтому есть секретариат, да, и секретарь ведет протокол паседжання конференции. Понятно. Потом бачым на католік бай з'яўляецца некая інфармацыя, да, тым, што адбылося. Вось. Скажем так, выдержки з протокола. Натуральна, што не ўсё. Вось. Ну, тыя справы, якія, скажем так, важны для жыцця касцёла, тыя таксама будуць абвешчаны. Вось. Это такая, ну, нормальная, скажем так, працоўная сітуацыя пэўнай арганізацыі, скажем так, з'яўляецца канферэнцыя біскупаў. Вось. Далей. Права, то, што я ўжо трошкі сказаў, права рашаючага голаса на пленарных паседжаннях канферэнцыі біскупаў з моцы самога права маюць дэцызіяльныя біскупы, тыя, хто ў праве прыраўніваецца да іх, а таксама біскупы-каад'ютары. Да, то есть дэцызіяльныя біскупы, біскупы-каад'ютары, ну, тыя, хто ў праве для іх прыраўніваюць дэцызіяльных біскупаў. Это вырашальны голас зроблены для таго, калі там, напрыклад, там 4 так думае, 4 так? Так, напрыклад. Не. Гэта ўвогуле, хто мае права голаса, які ўлічваецца. Так, улічваецца. Напрыклад, трэба прыняць нейкі закон. Да? Напрыклад, канферэнцыя, апостольская пасада дала канферэнцыі уладу прыняць нейкі закон. Такое можа быць. Так, калі канферэнцыя можа штосьці прыняць закон, які абавязвае ўсіх. Бо там такая сітуацыя трошкі яна інакшая. Можа быць так, што звычайна, калі канферэнцыя штосьці прымае, да, то пасля дэцызіяльны біскуп павінен гэта ў сваёй дыцэзіі выдаць асобным актам.
бо канферэнцыя наогул не мае заканадаўчага голасу. Просто як вырашаць, калі, напрыклад, у нас 4 удзельніка, 2 лічаць так, а 2 супраць. О, добрае пытанне, дарэчы. Вось тады ёсць у нас старшыня. Ага. Ёсць старшыня. Вось які ў гэтай сітуацыі. Вось, да? І поэтому вось такая справа была. Да? Напрыклад, вельмі то, што недавно з'явілася і была, відаць, на католік была інфармацыя, што згодна з рашэннем канферэнцыі біскупаў у пятніцу пасля ўрачыстасці Божага нараджэння верніку не абавязвае пост. Вот так, я нават скарыстаўся гэтым. Так, толькі так, гэта рашэнне было прынята на канферэнцыі біскупаў, толькі сама канферэнцыя не мае права, скажем так, яго прыняць. У тым сэнсе, што? То есть біскупы прынялі гэта рашэнне, але пасля кожны ў сваёй дыяцэзіі павінен выдаць такую дыспенсію. Ну, бо тут... права ўдзялення мае толькі дыцэзіяльны біскуп. Так, тут фактычна юрыдычнае пытанне, што Так. яна не мае ўлады заканадаўчай. Так. Поэтому, то есть, тут, по сутнасці, это выканаўчая ўлада, это не заканадаўчая, это праяўленне выканаўчае, але тым не менш. Да, то есть, таксама канферэнцыя не мае гэтай ўлады. Да, то есть, то, што мы казалі, канферэнцыя існуе для вырашэння нейкіх пастырскіх задач. Вот ёсць пастырская задача, бо это праблема з года ў год, настроілі на Божае нараджэнне, там сталы ломяцца ад калбасаў, курыцаў і котлетаў рознага віду, і з грыбамі, і з сырам, і з чым толькі можна. Прыходзіць пятніца, гэта што, павінна псавацца, а пасля, ось, невядома, плюс да гэта карпаратывы даходзяць, святкаванні Божага нараджэння Новага года. Ну, такі тыдзень святочны, такая праўда. Яшчэ Яны евангелісты, калі благословляюць віно, ну, вино благословили, ясно, а закусить что... нема чым. Ну, так само. Да? То есть, понятно, что это такое святочное, и в нашей традиции, сапраўды, это вельмі моцна распаўсюджана эта традиция. И, то есть, на конференции біскупы приняли это решение. А колькі трываць будзе гэта дыспенса? Ну, да, адкліканне, пакуль хтось... А нават калі біскупы памруць, зменяцца? Не, гэта не лічыцца. То есть, дыспенса дадзеная, скажем так, біскупам яна ёсць. Хіба што там ёсць пэўныя умовы, але яна пакуль трывае. Як біскуп памяняюцца, то ты ўжо там... Не, а павогуле, калі дыспенса даецца і мяняецца біскуп... Тут залежна, трэба зноў-такі глядзець першую кнігу, якую я не люблю. Ясна. Вось. Тады так глыбока можа не хваліць. Пакуль не будзем улазіць у гэта ўсё, там ёсць нюансы свае. А вось калі не падпарадкоўваецца які-небудзь святар звычайны, што тады робіцца? Ну, тут такой сітуацыі, значыць, скажем так, святар можа... То есть он можа проста не есці мяса, это яго справа. Ну, я маю на ўвазе, што-небудзь вырашае канферэнцыя біскупаў, і тады святар кажа там прыхажанам, напрыклад, сваім не рабіць таго, што сказала канферэнцыя. Это недобра, бо ўсё ж такі святар абяцаў паслухмянасць свайму біскупу. А, тут ужо проста паслухмянасць біскупа ідзе. Так не павінна быць, скажем так. Нават калі яго біскуп быў супраць гэтай ідэі на канферэнцыі. Гэта ўжо іншае. Калі біскуп быў супраць, то біскуп павінен тлумачыць, чаму супраць, прасіць апостальскі сталіц, гэта нюансы такія. Гэта палітыка, прычым такая высокая. Не, то есть права гэта разглядае, гэта можна ўлазіць. Права разглядае такое? Конечно, гэта можна ўлазіць, але зноў-такі пытанне, якое прыняла канферэнцыя біскупаў. Калі яны прынялі нейкае там вырашэнне, напрыклад, наконт таго самага посту, ці ўстрымання, калі больш уже юрыдычна правільна казаць. Ну, усе былі за, адзін з біскупаў супраць, і ў сваёй дыцэзіі ён не даў такой дыспенсыі, то трудно, дыспенсыі няма. А, вось так. Канферэнцыя не можа прымусіць. Не, в том-то вся і справа. Мы кажам, што канферэнцыя мае такое, ну, голас дарадчы, вось такі, але не можа біскупа прымусіць да гэтага. О, як? То есть просто, напрыклад, у Расіі там яны забаранілі на гітары выкарыстоўваць падчас імш у Расіі, акрамя дзіцячых імш. І вось, напрыклад, калі які-небудзь, напрыклад, Божай Мацері, так, епархі, калі гэты біскуп быў супраць, ён архіепіскоп, так. Ну, калі які-небудзь... Не важно, хто. Ой, он просто іх старшыня, наколькі я ведаю. Ну, калі звычайны біскуп, ён супраць гэтага быў, тады што, могуць святары выкарыстоўваць? Не, нават арцыбіскуп можа быць супраць, але калі ўсе тры астатнія былі за, то прынялі. Толькі гэта, зноў-такі, гэта не та матэрыя, якую... То есть, пасля то, што я казаў, пасля вырашэння такіх пытанняў, кажу, ёсць розныя рангі пытанняў, яны прапісаны ў статутах і таксама ў іншых дакументах. Калі ў вырашэнні такіх пытанняў канферэнцыя прыняла рашэнне так, а біскуп сказаў не, ну, значыць не. Бо біскупу свабодна свой. Ўсё ж такі біскуп у дыцэзіі з'яўляецца найвышэйшай уладай, заканадаўчай, устаноўчай. Вот это ёсць такая трошкі... Складаны прыклад Артур прывёў. Трэба было прасцей. Канферэнцыя каталіцкіх біскупаў ЗША дазваляе гітару, напрыклад, так? Падчас дзіцячых імшаў, увогуле падчас імшаў. А вось, напрыклад,
А біскуп Бьорк, нешта мне падказвае, гэтага не дазваляў. Ці меў ён, так сказаць, з моцы права магчымасць забараніць у сябе гітару ў дыяцэзе? Конечно. Просто ў чым сэнс тады канферэнцыі каталіцкіх біскупаў? Синхронизация. То, что мы кажем, да, то есть для лепшага душпа. Поэтому тут вельмі цяжка это на конкретно, поэтому каб кожную ситуацию вырашала конференция біскупа, она была абавязковая для ўсіх, ну тады сэнс дэцызіяльнага біскупа. Усё ж таки ў дыцэзіі уладу мае дэцызіяльны біскуп. І гэта самая важная выснова, бо інакш бы сходы канферэнцыі нагадвалі парламент Рэчы Паспалітай, які пастаянна бы бурліў і распадаўся. І гэта вельмі важна запомніць сённяшняй праграмы. Канферэнцыя орган дарадчы, а ўсю паўнату ўлады мае святы айцец і біскуп дэцызіяльны. Таксама скажу, 31 снежня можна справа семінарый. Канферэнцыя можа вырашыць, але кожны біскуп мае права мець сваю семінарыю. І біскуп Пінскі мае сваю семінарыю. Нягледзячы на тое, што там трэба, не трэба, гэта ўжо яго права. Гэта іншае пытанне, это яго права. Ясна. То есть канферэнцыя можа прыняць што угодно, але кожны біскуп мае сваё права. Таксама і з пастамі, з гітарамі, з усім іншым. Хаця, кажу, ёсць катэгорыі пытанняў, калі, напрыклад, апостольская сталіца дасць пэўнае паўнамоцтва прыняць нейкае рашэнне ў нейкай справе, і калі тады ўжо яны прымуць, адзін біскуп будзе супраць, ён павінен будзе тлумачыцца апостольскай сталіцы, чаму ён супраць. Тады ўжо трошкі цяжэйшы механізм этого ўсяго ёсць. Але тым не менш ён застаецца сваім біскупам. Гэта вельмі цікава. А мне тут паказваюць у навушнічкі, што ў нас час скончваецца. Паважаныя гледачы, мы пачынаем уваходзіць у такую загадкавую матэрыю, і гэта так цікава, таму абавязкова глядзіце наш наступны выпуск. Я ўжо буду без елкі на галаве, але тым не менш, я спадзяюся, мы яшчэ глыбей пойдзем. І вельмі важна для нас, для ўсіх, для парафіян і для свецкіх, у тым ліку разумець, што ёсць канферэнцыя біскупу. Ну а с вами была перадача Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. У нас у гасцях быў грэка-каталіцкі семінарыст Артур Кароль. Віншуем всіх з надыходзячым Новым годам і з урачыстасцю Панны Марыі. З Богом! З Богом! Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.